Понад белым пухом вишняў быццам сіні аганёк. Уецца шпаркі, лёгкі, сінякрылы матылёк. Навакол усё паветра ў струнах сэрца залатых. Ён дрыжачымі крыламі звоніць ледзьве чутна ў іх. І льецца хваляй песні, ціхі, ясны гімн вясне. Ці не сэрца напявае, навявае яго мне? Ці не ветер гэта звонкі ў тонкіх зёлках шапаціць, або мо сухі, высокі для ракі чарот шуміць? Не паняць таго ніколі, не разведаць, не спазнаць, не дадуць мне думак зыкі, што ляцяць, дрыжаць, звіняць. Песня рвецца і льецца на раздольны, вольны свет.